Яшчэ раз вітаю ўсіх слухачоў і гледачоў Еўрарадыё. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі, і нашы эфіры, нашы размовы, нашу аналітыку і прагнозы мы працягнем рабіць разам з нашым экспертам, з якім мы стабільна і рэгулярна на наша радасць і задавальненне сустракаемся раз на 2 тыдні, кандыдатам гістарычных навук, маяністам Евгенам Красуліным. Добрый дзень, спадар Евген. Дзень добры. Мы сёння, спадар Евген, з вами выбралі такую складаную тэму, як вы так папярэдзілі мяне, можна сказаць, з пагрозай, што гэта тэма як мінімум на 3 гадзіны эфіра, але трэба укласціся хутчэй, тым не менш імперскасць. Мы з гісторыі добра ведаем пра тое, што імперыі яны нараджаліся, існавалі, знікалі, часам вельмі доўга і пакутліва знікалі, а калі разваліваліся, то пад сваімі абломкамі яшчэ, можа быць, на той свет зводзілі і іншыя краіны, якія апыналіся паблізу. І здавалася б, 21 стагоддзе, ужо даўно ў гістарычныя нейкія там архівы, усе гэтыя імперскія праекты адышлі. Ці ўсё ж такі не? Ці давайте вось паглядзім на 2 моманты. Ад нас, давайте бліжэйшы да нас. Ці можна казаць, што тое, што адбываецца з намі побач з Беларусю, тое, што адбываецца ў Расіі, гэта праект ці аднаўленне праекта, які той ці іншай ступені мае адносіны да імперскіх амбіцыяў, да імперскіх планаў, да імперскага будаўніцтва ці разбурэння. Як вы ацэньваеце? Ну, тут зноўку хочацца пачаць адразу з усяго. Но неяк трэба структураваць. Вось, недавно сустрэў на адным з украінскіх сайтаў допіс адной украінскай эксперткі, якая выказвае думку, што у Расіі імперскія вось гэтыя апетыты, імперскія настроі прачнуліся пасля анексіі Крыму ў 2014 годзе. Ну, зноўку мы, можа, ведаем, сустракалі такое меркаванне, што датычна Беларусі вось гэтыя настроі там па анексіі, гэтай усе інтэграцыі, там колькі 31 дарожная карта, гэта 18 год. Но я магу казаць, вось я меў магчымасць назіраць Расію, расейцаў, іхнія настроі інтэлектуалаў, палітыкаў і гэтак далей. У 90-х гадах я магу казаць, што гэтыя настроі не знікалі. Гэта не у якім разе не плён 14-го года, не плён 18-го году. Гэта тое, што ёсць плёнам усяго гістарычнага і культурнага развіцця Расіі, расійскай нацыі. Ну, я думаю, мы ўсе памятаем, хто вучыўся за савецкім часам. Да я страшуся за беларускім таксама, що, добра за беларускім часам, я думаю, не пісалі ў букварох сталіца нашай радзімы Москва. Вось, но я думаю, пра вялікую расійскую мову чулі ўсе, як і пра вялікую расійскую культуру. І, уласна кажучы, калі пачытаць творы, асабліва літаратурныя гэтай вялікай расійскай культуры, а, уласна кажучы, калі так паглядзець, вось літаратура, ды як там, у вобласці балета, так? Гэтая вялікая культура. Астатняя матрошка, балалайка, медведзі, так сумнеўная крытэрыума для вызначэння вялікасці. Дык вось там, уласна кажучы, даводзяцца тыя наратывы, якія, любы неперадаўзяты чалавек успрыме менавіта як імперскія. Што, па-першае, вялікая расійская дзяржава, старадаўняя, яны, падаецца, вядуць радавуд з 862 году, там, з Новгарада, з Рурыка. Вось, хоць Новгарад да Масквы быў далучаны толькі ў канцы 15 стагоддзя, а праз 100 год Іван Жахлівы фактычна выразаў усё насельніцтва гэтага гораду, пасля чаго памеры гораду не змяняліся, вось, да канца 20-го, пачатку 21-го стагоддзяў. Но тым не менш, гэта вось расійская спадчына, як, уласна кажучы, і Кіеў, маці гарадоў рускіх. І далей, вось, зноўку у нас там ўсё кажуць, пачытай Дастаёўскага, вялікі аўтар, пачытаў, дзённікі пісьменніка.
Вельмі добра характарызуе, ілюструе настроі ўсяго расійскага грамадства, у тым ліку інтэлігенцыю, у тым ліку інтэлектуалаў, вось дзеячоў культуры. Гэта што? Гэта зноўку ўзвялічванне Расіі, і гэта прыніжэнне ў першую чаргу Еўропы. Ну тады ўсё ж такі Еўропа была вось такім антаганістам для Расіі, збольшага і цяпер застаецца, но Злучаныя Штаты у той час не так яскрава выступалі ў гэтай ролі. Вось, і калі мы пераходзім ад расійскай імперыі, імперскасці, якой ніхто не сумняваецца, да Савецкага Саюзу, тое ж самае. Ну, зноўку, тут я не буду ніякіх гістарычных фактаў прыводзіць, гэта ўсё зразумела. Вось, а канец 80-х, пачатак 90-х, падаецца, неяк змяніў гэтае стаўленне у саміх расейцаў да сваёй імперскасці. Хоць зноўку тады вось канец 80-х я быў у савецкім войску, абшаўся з афіцэрамі, якія былі расейцамі па народзінах і па перакананнях. І, уласна кажучы, ну там таксама імперскасць увесь час пёрлася. Яны так скептычна казалі: вось вы ўсе аддзеліцеся ад нас, а што будзе, калі мы ад вас аддзелімся? Маўляў, падохнеце ўсе. Ну, чамусьці вось неяк не падохлі, таму з пачатку 90-х, калі быў парад суверэнітэтаў, і не толькі ў рамках саюзных рэспублікаў, але і расійскіх аўтаноміяў, там было бачна, што гэта імперская ідэя, хутчэй імперская хватка. Яна нікуды не збіраецца дзівацца, проста адбываецца перафарматаванне імперыі. Замест тых інстытутаў, якія панавалі за савецкім часам, гэта кампартыя, у першую чаргу прыходзяць новыя. Некаторыя старыя захоўваюцца, гэта вось спецслужбы, ну, куды без іх. Дарэчы, геніяльнейшы твор Вайновіча Владзіміра «Москва-2042» вельмі добра прадказала тыя падзеі, сведкамі якіх мы з'яўляемся, за адным выняткам. Вайновіч аптымістычным чалавекам быў, ён адлюстроўваў такое скукожванне гэтай імперыі, тэрыторыі там у рамках маскоўскай колцавай дарогі. А насамрэч імперыя, яна ж ейная ідэя ў пашырэнні, ў экспансіі. І прынамсі, ось як, скажам, бальшавікі савецкія першыя, адно з першых, што зрабілі, калі пачалі ўжо даваць раду ў грамадзянскай вайне, яны пачалі падцягваць зноў тэрыторыі, якія адваліліся пасля 17-18 году ад тэрыторыі Расіі. Гэта і Паўднёвы Каўказ, і Цэнтральная Азія, ну, адпаведна, Украіна, Беларусь. З Прыбалтыкай Польшы не выгарла, і Фінляндыі, ну, гэта вось, скажам так, імперыі таксама умеюць чакаць, хоць і з нецярплівасцю. І вось цяпер ёсць шанец, яны вырашылі, што імперыю можна зноў аднаўляць. Прычым зноўку у 90-х гадах можна заўважыць, як змяняюцца нацыянальныя ўрады, якія прыйшлі ў выніку першых дэмакратычных выбараў у новых незалежных дзяржавах. І калі спачатку прыходзяць відавочна палітыкі нацыянальна арыентаваныя, іх хуценька праз перавароты, праз грамадзянскія войны, праз выбары, у тым ліку, замяняюць на маскоўска арыентаваных. Вынятак для краін Балтыі. Но краіны Балтыі, яны ніколі вось пасля 40-го году не прызнаваліся, скажем так, законным валоданнем Савецкага Саюзу і, адпаведна, постсавецкай Расіі. А астатнія тэрыторыі, ну, Захад, тыя ж Злучаныя Штаты не ведалі, што рабіць. Ім было страшна. Страшна, вось, што з'явіліся новыя актары, і трэба іх кантраляваць, яны ж яшчэ там не ўмехі, як дзеці. І іхнім куратарам будзе вось Расія. Ну і адсюль гэта ідэя дэмакратызацыі праз Расію і гэтак далей. У той жа час Расія зноўку гэта выкарыстоўвала як стартавыя пазіцыі для аднаўлення сваёй імперыі. І цяпер зноўку, ну, чэчэнскія войны мы не бярэм, бо там, ну, скажем, могуць казаць, дэ юрэ гэта тэрыторыя Расіі, там унутраныя справы. Но калі пачаліся вонкавыя войны, зноўку, асабліва ўсе не памятаюць падзеі ў Малдове, якія прыводзяць да выдзялення Прыднестроўя, не памятаюць зноўку падзеі ў Таджыкістане і ў шэрагу іншых краін, зноўку Карабах той жа, які не без удзелу Расіі быў, скажем так, пераўтвораны ў такую кропку гарачую. І гэта ўсё 90-е гады, і вось потым зноўку
папёр фарт России з гэтымі цэнамі на нафту, і яна ўтварыла вялікія фонды, яна здолела інвеставаць у тым ліку аднаўлення імперыі. Што яна і пачала рабіць вось канкрэтна, 2008 год Грузія, зноўку памятаем, 14 год пачатак вайны ва Ўкраіне, анексія тэрыторыяў, і 22 наступны крок, но не апошні крок у аднаўленні імперыі. І што будзе далей, вось асабліва з тым, што новы чалавек прыходзіць у авальны кабінет у Белым доме у Вашынгтоне, тут, уласна кажучы, прагнозы хутчэй песімістычныя будуць. Імперыя будзе аднаўляцца далей, і зноўку па заявах вось таго самага авальнага кабінету, так мы адчуваем, што імперскія ідэі гэта далёка не выключная прэрагатыва расейцаў і расійскае кіраўніцтва. Што, аказваецца, такія ідэі існуюць у нашым свеце у пачатку 21 стагоддзя, у тым ліку і ідэя тэрытарыяльнага пашырэння як пасведчанне велічы дзяржавы. І тут, канешне, нас чакае вялікае выпрабаванне на, скажем так, трываласць і адэкватнасць ва ўсім тым, што нас чакае, прынамсі, у бліжэйшы час. Ну, мы да гэтай тэмы, што не толькі ў Расіі, але ў іншым свеце ёсць імперскія, нейкія, скажем, настроі, назовем это так, пакуль яшчэ вернемся. Я ўсё ж таки, я разумею, што там па гістарычных мерках можа быць у параўнанні там з рымскай імперыяй, там колькі яна праіснавала, не такі ўжо вялікі тэрмін, але калі мы ўсё ж таки працягваем, вот як вы ўсё ж таки як гісторык, а дасведчаны чалавек раіце працягнуць імперскую нейкую такую ланцужок расійскай імперыі ад, уласна кажучы, расійскай імперыі, якая існавала колькі там стагоддзяў, потым Савецкі Саюз, гэта як працяг расійскай імперыі, але пад іншым брэндам, і зараз Расійская Федэрацыя таксама відавочны працяг, і ўзнікае пытанне, а чаго яна так доўга развальваецца? Што дае падставы? Ці з гістарычнага пункту гледжання гэта наша такое бачанне, што доўга, насамрэч не? Калі гісторыкі прызвычаіліся там варочаць катэгорыямі такімі як тысячагоддзя, ўсё адбываецца даволі дынамічна і хутка. Вось зноўку, былі імперыі, якія існавалі тысячагоддзямі. Адзінае што, гэтыя тысячагоддзі былі разбітымі на такія перыяды, калі тэрыторыя ўз'ядноўвалася палітычна, а потым гэта змянялася перыядамі распаду. Вось Егіпет старажытны, цудоўны прыклад таму. Адзінае што, Егіпет там геаграфічна вельмі абумоўлена, там даліна Ніла, з яе як з падводнай лодкі нікуды не дзенешся, і калі ты там разваліўся на шэраг палітычных утварэнняў асобных, то з цягам часу прыйдзе той, хто зноў вось гэтую тэрыторыю, выцягнутую ўздоўж рэчышча ракі, верне да адзінства. Кітай дэманструе даволі неблагую, скажем так, гісторыю распадаў аднаўленняў. Дарэчы, у Кітая справядліва кітайскае кіраўніцтва, канешне, гэтага апасаецца, і вельмі так старанна заканспектавала досвед Савецкага Саюзу з перабудовай і распадам Савецкага Саюзу далейшым, бо Кітай гэта вельмі складаны і разнастайны кангламерат розных утварэнняў з рознымі збольшага ідэнтычнасцямі. Там дагэтуль не пераадолены некаторыя вось гэтай лініі, якія адмяжоўваюць, напрыклад, паўночныя правінцыі ад паўднёвых. Застаецца дагэтуль вось некалькі пастановаў за апошнія гады выдала кітайскае кіраўніцтва на пераадоленне эканамічнага падзелу краіны на 3 часткі. А гэта, на хвіліначку, спадчына 3-го стагоддзя нашай эры, калі Кітай быў падзелены на 3 царствы, так званыя. І вось Кітай, ён так палітычна перыядамі суцэльныя, перыядамі ён распадаецца на розныя палітычныя ўтварэнні. Расійская імперыя пакуль дэманструе такі ж досвед, вось, як я ўжо казаў, яна
утваралася, скажем так, як расійская імперія, но экспансія пачынаецца там недзе з канца з другой паловы 15 стагоддзя. Вось калі гэта Москва пачынае ўсё падмінаць паступова пад сябе, потым пік, скажем, гэта вось канец 19 пачатак 20 стагоддзя, і потым адразу пасля піка пачынаецца вось гэты перыяд развалу, кароткі досыць. У 21, 22, 24 годах зноў гэта збіраецца, праўда, ва ўрэзаным варыянце. Потым 90-й год зноў распад. Вось зноўку глядзіце, у сярэдзіне 20 стагоддзя пасля другой сусветнай адбылося нешта нават кшталту узбуйнення гэтай самай імперыі за кошт краін сацыялістычнага лягеру. Но тым не менш гэта была ўсё ж такі эрзац імперыя. Нягледзячы на тое, што Савецкі Саюз узяў на сабе пэўныя функцыі, ну, напрыклад, скажем так, асноўныя ключавыя пытанні знешняй палітыкі, унутранай палітыкі, там заўжды на варце стаяла і савецкае войска, і палітбюро, і спецслужбы, і гэтак далей, у тым ліку і праз забойствы гэта ўсё рэгулявалася. Вось, но ўсё ж таки гэта была такая стадыйка да наступнага этапу распаду. Вось цяпер гэта сацыялістычны лягер, ён абмежаваўся краінамі СНД. Ну, грубо кажучы, так? Вось, но імперскі дух, тут імперыяй пахне, ён штурхае зноў вярнуць узад усё і нават пашырыць. Вось паспрабаваць пашырыць, чаму ўсе упэўнены, гэта ж не схаваеш, усе упэўнены, што Украіна гэта толькі чарговы этап, гэта ні ў якім разе не канцавая мэта, гэта наступны прыступак, далей будзе Малдова, ўжо сказана, балтыйскія краіны, Польша, і пакуль не спыняць, пакуль не адбудзецца поўны развал. І вось тут зноўку пытаннічка. Гэта сапраўды мы на пачатку этапу аднаўлення імперыі, ці мы знаходзімся ў тым этапе, калі імперыя б'ецца ў агоніі, і вось ад гэтай агоніі якраз, ад гэтых сутаргаў, терпяць усе навокал. Я хутчэй схіляюся да апошняй версіі, пра якую, дарэчы, я не казаў яшчэ гадкоў 15 таму, бо гэта адчувалася, бо ў Расіі няма ўнутранага рэсурсу. Каб быў унутраны рэсурс, трэба хоць крышачку адпавядаць, ну, скажем, патрабаванням сучаснасці, у тым ліку тэхналагічным, арганізацыйным, менеджменцкім і гэтак далей. Расія, вось яна другі раз на гэтыя граблі наступае, першы раз 60-е і 70-е гады 20 стагоддзя, калі была спроба гэтак званых касыгінскіх рэформаў, там спрабавалі неяк наблізіцца да рынку, які дазваляе хоць неяк эканоміцы развівацца. Не, нафта папёрла. Вось 73 год, вось гэты нафтавы крызіс, цэны стартанулі ўверх, і гэта, канешне, прынесла Савецкаму Саюзу вялікія дывідэнды, а насамрэч проста гэта была гэтак званая галянская хвароба. Калі савецкае кіраўніцтва пабачыла, што можна без вялікіх там стратаў сваіх сацыялістычных, камуністычных пазіцыяў на карысць капіталістычнага рынку, можна зноў папаўняць бюджэт за кошт нафтадаляраў. Но гэта зрабіла Савецкі Саюз крайне ўразлівым, неправядзенне рэформаў, што і прывяло да распаду. Бо ніякія ворагі яго, канешне, не развалівалі, ён сам разваліўся, бо не жыццяздольны. Расія ў пачатку 21 стагоддзя абрала той жа шлях. Мы будзем арыентавацца на высокія цэны. Дарэчы, калі ў 13 годзе цэны пайшлі рэзка ўніз увосень на нафту, я тады казаў, што зараз будзе вельмі цікава, но лепш нам ад гэтага цікавага трымацца падалей. Но свет такі глобальны, што падалей утрымацца не атрымліваецца. Тым не менш, я думаю ўсё ж такі, што гэта завяршэнне імперыі, і вось адзін з такіх сімптомчыкаў гэта мяцеж Прыгожына ў 23 годзе, калі ніхто не выйшаў там абараняць вось гэты існуючы лад. Ну і плюс да гэтага, канечне, праявы ў асноўным у эміграцыі, но не толькі ў міграцыі, на тэрыторыі Расіі таксама, на тэрыторыі вось гэтых аўтаномных рэспублікаў. У мінулым годзе ў Башкартастане былі хваляванні,
У Татарстане увесь час адтуль прыходзяць звесткі, што не ўсё спакойна. А тут жа галоўная, каб ідэя запала ў галаву. Вось на фоне слабасці цэнтральнага кіраўніцтва, што прадэманстраваў мяцеж Прыгожына, народзены і вельмі імавернае развіццё вось гэтых сепаратысцкіх, назовем іх так, рухаў, гэта ўжо, скажем так, хутчэй указвае, што імперыя не можа кансалідавацца. Наадварот, яна дэманструе прызнакі вось гэтай дэкансалідацыі. Але радавацца рана. Да таго, як яна распадзецца, мы перажывем яшчэ шмат драматычных момантаў. І зноўку добра, калі перажывем. От нешта мне сёння шанцуе на эксперта, усе яны тут как бы аптымізму надаюць сваімі каментарамі. Слухайте, то есть атрымліваецца, что вот памятаеце, бальшавікі любілі там казаць у бок царскай России, імперскай России, турма народаў, але яна вот тое дзяржаўнае збудаванне, якое знаходіцца на гэтай тэрыторыі, незалежнасці ад таго, як яно называлася, але турмой народам і народаў і заставалася. Безумоўна, заставалася. Ну, зноўку, пачынаючы там са сталінскай палітыкі і далей, гэта знішчэнне моваў, знішчэнне культуры, знішчэнне гісторыі, знішчэнне ідэнтычнасцяў. Там такі добры наборчык з таго, што цяпер па міжнародных дакументах вызначаецца як генацыд. Бо зноўку была ж мэта ўтварыць чалавека новага тыпу, савецкага чалавека, калі мы кажам пра савецкі час. Но што гэта быў за савецкі чалавек, зноўку было вельмі добра бачным і праз творы мастацтва, там літаратура, кінематограф, праз навучальныя курсы, праграмы, навучальную літаратуру, бо зноўку цэнтр Москва, вялікі рускі народ, вялікая руская культура і таму падобнае. Мы ўсе мусілі быць рускімі. Як вось у беларускім цяпер уже малавядомым фільме «Міколка паравоз» казаў адзін рэвалюцыйны матрос, які заброў гэты фільм і казаў так пранікненна: «Ды ўсе мы рускія». Потым некалькі разоў я чуў гэтую фразу літаральна з вуснаў нашых суайчыннікаў, так што гэта, канечне, так дае свой плён і пускае свае карані. Але зноўку давайте не будзем аптымістычна агульны настрой ламаць. У тых жа пачатку 90-х, вось толькі скончыліся 80-е, калі я вучыўся ў савецкай школе, там беларуская мова гэта калгасная мова, беларускай культуры, літаратуры ўвогуле не існуе, гісторыя, хто яе ўвогуле чытаў, вучыў. У школе была ж гісторыя СССР, чытай России, са старажытнасці да нашых дзён. Але як толькі ў 90-х гадах здарылася незалежнасць, прычым здарылася, я тут кажу, без, скажем, скепсісу, і гэта заканамерна, канечне, тое, што беларусы атрымалі незалежнасць, гэта зноўку не паслуга нейкіх асобных персонаў, гэта не выпадковасці, гэта заканамернасць менавіта. І беларусы адразу адкуль усё ўзялося, гэта як тыя ж бел-чырвоныя сцягі, бел-чырвона-белыя ў 20-м годзе, адкуль узяліся, іх жа увесь час тапталі, прыніжалі, знішчалі, забаранялі, а тут раз і беларускасць адкульсьці ўзнялася. Гэта дэманструе, што карані ёсць, што вось гэты пляцдарм для кроку наперад ёсць, і гэта зноўку ўнушае аптымізм. Куды большы аптымізм, чым той песімізм, які нараджаецца вось падобнымі цытатамі, што ўсе мы рускія. Тут яшчэ трэба разабрацца, а што такое рускія. Прыгадваем 1863 год, Менск, размовы інтэлігенцыі менскай, якая сцвярджае на фоне паўстання Каліноўскага, што вось гэтыя рускія-то, якія з Расіі панаехалі, яны не сапраўдныя рускія. Сапраўдныя рускія гэта мы. Ну, фактычна тое, што цяпер кажуць украінцы, што Русь гэта не Масковія, а Русь гэта вось Украіна, Беларусь. Так што тут у нас усё даволі аптымістычна. Ну да, тут ввогуле как бы не зразумела, з якога такога кантрабаса маскоўскае княства, Масковія, маскавіты, маскалі раптам сталі рускімі.
руская імперія там і гэтак далей. Ну тут можна спрачацца. Вы, мусіць, давно не былі ў сацыяльных сецівах, я жартую, но калі пачытаць іх, там добра паказана, як нараджаюцца гэтыя неслушныя наратывы. Гэта ж цяпер зброя, власна кажучы, гібриднай вайны. Так і тады, это ж зноўку гібридная вайна не вынаходніцтва, цяпер інструменты новыя просто зрабіліся. А так казаць, што не мы напалі, на нас напалі, казаць, што мы Русь, а не яны Русь, гэта ўсё, власна кажучы, даўняе вынаходніцтва людзей. Зразумела, калі ну как бы імперыя будуецца, а калі яна перажывае гэтыя свае натуральныя працэсы пашырэння, то вот для дзяржаў суседніх пагроза выяўляецца у чым? Тое, што яны будуць уцягнутыя імперыяй у сваё чэрава, умоўна кажучы. Калі мы кажам пра разбурэнне імперыі, вот як можа выглядаць, ну как образна, конечно, гэта там гучыць там вельмі прыгожа, калі абломак імперыі прыдушыў і, как бы так сказаць, знішчыў незалежную, ну умоўна там Вейшнорыю. Але як это можа выглядаць на практыцы? У сэнсе, як, напрыклад, можа выглядаць... Ну вот разбураецца імперыя, як яна, разбураючыся, можа у сваё разбурэнне зацягнуць незалежную суверэнную Беларусь? Элементарна. Асабліва улічваючы тую сітуацыю, у якой цяпер знаходзіцца Беларусь. Мяжы няма, кантролю на межах практычна няма. Гэта, ну вось як, власна кажучы, адбывалася з той жа Украінай. Калі проста запускаліся вось гэтыя атрады адпускнікоў, якія затарваліся ў мясцовых ваенторгах, і ўсё, захоп адміністрацыйных будынкаў, і далей усё ідзе як па сцэнарыю там 19-го году на паўднёвым Каўказе, ці як спрабавалі ў 39-м годзе зрабіць з Фінляндыяй, абвяшчаецца ўрад, просіцца дапамога. Вось, плюс яшчэ праблема вялікая, гэта вось, ну, скажем, гэта я опісваю сцэнар, калі Расія захоўвае, скажем, там нейкія рэсурсы, сваю магутнасць, сваю імперскую ідэю. Ёсць жа сцэнар, калі Расія дэзінтэгруецца, распадаецца. Вось, напрыклад, 25-й год, эканоміка не вытрымлівае расійская, а пасведчанне таму ёсць, што такое можа быць. Плюс Трамп непрадказальны. Яго спрагназаваць немагчыма. Усё залежыць ад таго, у якім настроі ён прачнецца ў той ці іншы дзень. І раптам ён перакрывае проста ўвесь кісларод Пуціну і Расіі адпаведна. І ўсё. Фронт в Украіне развальваецца. Паўночна-карэйскія байцы ў Курскай вобласці дзічэюць, утвараюць свае банды, якія рабуюць наваколлі. Гэта той ж самы утвараецца па ўсёй Расіі. Узнікаюць каўдылью, як падчас вайны за незалежнасць у Гішпанскай Амерыцы 200 год таму. І вось гэтыя ўсе ўзброеныя атрады пачынаюць пакутліва наражаць уладу. Нараджаюць, памятаем, уладу вінтоўкай. І зразумела, што у свядомасці тых, хто цяпер жыве ў Расіі, Беларусь гэта не асобная краіна. Беларусь, мы ж ведаем, гэта нашы малодшыя браты. Крыўдзіць іх не трэба, ну, у іх там ёсць некаторыя, якія на смешнай сваёй мове размаўляюць, ну, у асноўным там же наш народ. Вось, і таму зразумела, што гэтыя каўдылью яны будуць глядзець на тэрыторыю Беларусі як на поле магчымасцяў для сябе. І вось гэты ўвесь беспредел вайна, якая будзе на тэрыторыі Расіі, лёгка перакінецца на тэрыторыю Беларусі. І мы тады адграбем вось гэты распад імперыі напоўніцу. Калі, канешне, не здолеем захаваць адзінства палітычнае ў тым ліку і не здолеем абараніць нашыя межы. Да чаго трэба, уласна кажучы, гатавацца ўжо цяпер, рыхтавацца. І вось цікавы момант, я не ведаў, ці мы дойдзем да яго сёння, ці пакінем на наступную нашу праграму, але раз вы ўжо закранули, ну самі вінаватыя, як кажуць. Палітычнае адзінства. Што вы маеце на ўвазе? Гэта палітычнае адзінства, ну умоўна кажучы, тых
адзінак тых структур, тых дзяржаўных утварэнняў, якія кантралююць, умоўна кажучы, тэрыторыю Беларусі сёння. Гэта палітычнае адзінства, ну калі мы ўжо гаворым канкрэтна пра Беларусь, у лагеры дэмакратычных сілаў, ці гэта палітычнае адзінства, якога мы павінны дасягнуць дзеля выратавання краіны паміж двумя вось гэтымі вось часткамі палітычных сіл, дэмсіламі і рэжымам. Значит, ну, па-першае, пра тых, хто цяпер кантралюе тэрыторыю Беларусі. Вы выпадкова не слухалі інтэрв'ю Лукашэнкі такому журналісту Розенбергу? Слухаў. Ён даў, вось там, падаецца, цудоўна апісана, да якой ступені гэты рэжым кантралюе тэрыторыю Беларусі. Ну, калі сам Лукашенко кажа, што «Хлопцы, я тут ні пры чым, гэта ж Путін сам пайшоў уздоўж мяжы са сваімі войскамі і Кіеў за 3 дні». Вось што можна пасля гэтага казаць пра кантроль рэжыму па-над тэрыторыяй Беларусі? Яму там дапушчана, дазволена кантраляваць насельніцтва, каб насельніцтва не бунтавала, зноўку, каб Крэмль на гэта не губляў сваіх рэсурсаў, у тым ліку і энергіі сваёй на той інтэлектуальных нейкіх высілкаў, каб трымаць беларусаў пад пятой. Дарэчы, я вось не ведаю, адкуль гэтая вера, што Пуцін марыць анексаваць Беларусь. У дадзены момант Пуціну крайне невыгадна гэтая справа. Па-першае, 8 мільёнаў ртоў, якія трэба карміць, якія трэба затыкаць, бо зноўку, як бы там вось таксама кампанія пра дэзінфармацыю, па дэзінфармацыі вельмі шмат наратываў укідваецца, у тым ліку, дарэчы, гэты наратыў, калі ж яны нарэшце аб'яднаюцца, што беларусы ўсе скрозь прарасійскія. Ёсць беларусы прарасійскія, но па той інфармацыі, якая паступае мне з Беларусі цяпер, да і, уласна кажучы, што я назіраў у свой час будучы ў Беларусі, гэта вельмі моцна перабольшана. І зноўку мой досвед 1996 году, калі падпісалі вось гэтыя дамоўленасці пра інтэграцыю паміж Беларусі і Расіяй упершыню, другога красавіка пасцісняліся гэта рабіць 1 красавіка на дзень дурня. Вось, і беларусы выйшлі. І, уласна кажучы, увесь працэс тут жа загальмаваўся, застопарыўся. І цяпер ёсць вялікія падставы чакаць, у тым ліку у Пуціна ёсць падставы чакаць, што беларусы проста так моўчкі не праглынуць вось тое, што Расія праглыне Беларусь. І я размаўляў шмат з якімі людзьмі, якія у тым ліку нейтральна ці паблажліва ставяцца да Лукашэнкі. Гэта тое, што там можна назваць глыбінны народ, не ведаю. Вось, ну, людзі, беларусы, яны казалі, ну не, вы што, мы будзем абараняць сваю краіну. Так што тут адразу для Пуціна вялікія паўстаюць праблемы. Ну і плюс зноўку гэта вельмі кепскі прыклад для саюзнікаў па той жа АДКБ. Гэта вельмі кепскі прыклад для краінаў глобальнага поўдню, як цяпер кажуць. Тыя толькі нядаўна вызваліліся з-пад прыгнёту каланіяльнага. І тут опанькі, іх не светаш, я раз і бярэ праглынае свайго бліжэйшага саюзніка. Дык хутчэй у бок ад гэтага саюзніка, а то той жа лёс будзе. Так што Пуціну цяпер, прынамсі, гэта ні ў якім разе не трэба. Ну і зноўку плюс голас у міжнародных інстытуцыях. Дадатковую там УАН прагаласаваць, каб зусім там не выглядала гэта жаласна. Вось, так што цяпер гэта хутчэй за ўсё не пагражае, але, канешне, такую мажлівасць, вось калі імперыя будзе на сваіх апошніх уздохах, такое можа быць, такая спроба цалкам можа быць. Вось, і цяпер, вяртаючыся да палітычных цэнтраў, зразумела, што той рэжым, які цяпер знаходзіцца ў Беларусі, ён не ў стане абараніць незалежнасць. Вось якраз у чыіх, можа, інтарэсах, як тое не дзіўна, згубіць гэтую незалежнасць, гэта ў інтарэсах Лукашэнкі. Ён адразу трапляе ў поўны рост у расійскую палітыку, у яго там вельмі пазітыўны рэйтынг. І тут гэта канкурэнт для таго ж Владзіміра Владзіміровича, што, я думаю, таксама Владзімір Владзімірович у галаве трымае.
Вось. І тут ужо ну, зусім іншыя перспектыўкі адчыняюцца. Вось. Но Беларусь гэта не пра яго і не для яго зусім. Вось таму мы кажам хутчэй пра дэмакратычныя сілы, якія могуць вось вырашыць тыя праблемы, якія паўстаюць перад Беларусю, не ўцягнуць у вайну, захаваць тэрытарыяльную цэласнасць, захаваць незалежнасць. Но зноўку, калі будзе такіх цэнтраў некалькі, калі паміж імі будзе барацьба, як настойваюць зноўку некаторыя людзі, за апошнім часам меней, но хто яго ведае, калі наблізіцца вось гэтае вакно магчымасцяў, гэтыя наратывы ўсплывуць адразу, што вінтоўка нараджае ўладу, і мы атрымаем, можа, не імпартаваную з боку Расіі вайну, а народжаную на нашай глебе, вырашаную ў нашых калектывах, паміж вось гэтымі групоўкамі, якія будуць спрачацца за ўладу са зброяй у руках. Што будзе, глядзіце досвед Сірыі. Так, там за тыдзень узялі Дамаск, но перад гэтым тыднем было 15 год, ну, добра, не 15, меней 13 год грамадзянскай вайны, якая зноўку з узяццем Дамаску не завяршылася зусім. І зноўку тая групоўка, якая ўзяла там уладу, да яе ставяцца вельмі асцярожна, як і да пабудовы прагнозаў датычна будучыні Сірыі. Як бы там не было горей нават, чым у Афганістане, які цяпер пераўтварыўся ў ісламскі эмірат Афганістан, з усімі цудоўнымі ніштячкамі, якія гэта суправаджаюць. Вось, так што вельмі істотна, каб да вакна магчымасцяў мы падышлі з адзіным цэнтрам, які прызнаецца замежнымі партнерамі і які карыстаецца легітымнасцю ў краіне. Вось тады у нас будзе шанец. Добры шанец пазбегнуць, вось як некаторыя падчас катастрофы Тытаніку пасажыры, яны перайшлі з палубы ў шлюпкі, нават не замачыўшы ног. І для іх гэта просто такая прыгода адбылася. Вось у ідэале для нас гэта такі шлях. Но зноўку дзеля гэтага трэба прыкладаць высілкі, каб нас прызнавалі зноўку суб'ектамі, а не аб'ектамі на міжнароднай арэне. Дарэчы, тут таксама нашы ідэнтычнасці вельмі істотныя. Чамусьці мала ў нас гэта папулярызуецца, а момантик-то для нас паказальны. 18-й год, чэрвень месяц, Трамп у кулуарах, падаецца, гэта быў саміт G7, Вялікай Сямёркі, датычна анексіі Расіі Крыма, ён кажа, дык Крым жа расійскі. Чаму? Таму што там па-расейску размаўляюць. Вось гэта ўсім, хто кажа, якая розніца. Вось якая розніца, потым будзеце тлумачыць Трампу таму ж. Што не, мы ж не ў Расіі, мы не расейцы. Не, па-расейску, значыць там. Вось, і калі мы здолеем захаваць вось гэтую палітычную еднасць, у нас будзе шанец. Зразумела, гэта не ў інтарэсах нашых апанентаў. Тая ж Масква, той же рэжым беларускі цяперашні, таму яны будуць прыкладаць усе высілкі дзеля таго, каб гэта парушыць. Тым больш, што гэта працавала. Я вось недарэмна ж вышэй прыгадаў, гэта ўжо трэйдмарк знак трэба ставіць, ну калі ж яны нарэшце аб'яднаюцца. Адна з такіх ложных мэтаў, на якую пераключаюць замест мэтаў сапраўдных, і вось замест таго, каб, скажем так, змагацца за дэмакратыю, незалежнасць, суверэнітэт, мы змагаемся, мы чакаем, калі ж яны ўсе аб'яднаюцца. То есть аб'яднанне не трэба, не абавязкова, не трэба яго чакаць. Значыць, я магу казаць, што нават у Паўночнай Карэі няма поўнай еднасці. Вось там цяпер ідзе змена пакаленняў палітыкаў. Кім Чен Ын гэта адкрытым тэкстам кажа, што вось зноўку недарэмна ж вылезла ягоная сестра з коментам наконт заявы Лукашэнкі, зноўку паказала месца гэтага чалавека, як яго ўспрымаюць нават у такіх краінах, як Паўночная Карэя. Ось, няма еднасці. Увесь час ідзе барацьба, бо ну няма абсалютна, скажем так, аднолькавых людзей з аднолькавым мысленнем. У сем'ях такога не бывае, што казаць у маштабах краінаў. Таму, уласна кажучы, ёсць інструменты вырашэння гэтых праблемаў. Не чакаць, калі яны ўсе аб'яднаюцца, а вось інструмент дэмакратычных выбараў.
Вы хотите там интегроваться с Россией, вы хотите державный контроль над экономикой, вы хотите великую допомогу там социально необороненным слоям, социальное жилье и так далее. Так, а мы хотим, как экономика была свободной, как каждый человек мог запустить попросту свой бизнес, как у него был доступ до танных каких-нибудь инвестиций, там, этих самых кредитов. Зноўку калі ён прагарыць пажадана каб з яго дзяржава гэтыя крэдыты не прасіла і зноўку каб дзяржава усталявала для ўсіх справядлівыя умовы вось у гэтых умовах калі ласка. Ну і зноўку фонды для дапамогі там тым хто гэта патрабуе. Вось як нам гэта вырашыць сесці чакаць калі мы аб'яднаемся непрадуктыўна трэба правесці выбары. Вось ну іншы варыянт гэта грамадзянская вайна канечне такое таксама можа быць но я прынамсі за выбары асабіста. Ось я думаю што большасць беларусаў судзячы по 2020 годзе падтрымліваюць гэта маё жаданне гэта мой выбор. Так што вось не трэба чакаць калі ўсе аб'яднаюцца трэба разумець што ёсць адна мэта вось адна з падставаў утварэння безумоўна утварэння адзінага штабу ў 2020 годзе гэта разуменне адзінай мэты. Гэта што Ціхановская перамагае і выконвае сваё абяцанне правесці выбары свабодныя і справядлівыя і тады ўсе і Бабарыка і Цыпкала і Статкевіч Пазняк не ведаю ось усе жадаючыя могуць паспрабаваць прадставіць беларусам свае праграмы і якую праграму і якую каманду ажыццяўлення гэтай праграмы абяруць беларусы тая і будзе вырашаць лёс краіны. А праз 5 год ці праз 4 гады новыя выбары, калі папярэднія не далі рады нашым чаканням, мы абіраем іншых з іншай праграмы і іншай камандай. Вось, уласна кажучы, такая мэта. Но калі, скажем, гэта ўсё крышачку згальмавалася па зноўку зразумелых падставах, калі тая ж імперыя казала не, нашага Сашулю не чапайце, а тое вось у нас ёсць Росгвардыя, а то і танкі ёсць. Таксама яны пойдуць, не сумнявайцеся. Ну, уласна кажучы, сумненняў мала ў каго было. Ну, не, тады шмат у каго было, цяпер ужо мала сумненняў у гэтым. І вось тут якраз у тым ліку і з падачы таго ж рэжыму, той же Масквы, запускаюцца вось гэты наратывы. Паглядзіце, яны аб'яднацца не могуць. Ну, я уже казаў, аб'яднацца вельмі цяжка. Я ў свой час займаўся спартовым турызмам, і там таксама мы вывучалі, хоць і паверхнасна, но на практыцы затое псіхалогію групаў невялічкіх. Вось вельмі шмат залежыць, канешне, ад слажанасці гэтай групы, асабліва ў горных паходах. Но там таксама вельмі цяжка, скажем, калі вось такая по таким прынцыпе як дзяржава утвораная група то бок ну просто нарадзіўся вось і пайшоў у паход з тымі хто нарадзіўся побач хтосьці пайшоў у горы каб там не ведаю фатаграфаваць вось гэтую прыгажосць неймаверную навакольную а хтосьці пайшоў атрымліваць спартовы разрад паводзіць яны сабе будуць по-рознаму і калі сесці і чакаць калі яны аб'яднаюцца немагчыма трэба па дарозе падладжвацца адзін пад аднога но зноўку можа знайсціся сіла якая будзе наўмысна гэта разбураць і будзе казаць вось паглядзіце а гэты скраў вашыя грошы а гэты вас зняважыў а гэта ўвогуле хоча там невядома чаго вас падсядзець там усіх і выкінуць на сметнік. Вось, прычым гэта можа быць не ў рэчаіснасці, а можа быць на ўзроўні інфармацыйнага поля. Чым, уласна кажучы, і карыстаюцца. Вось, зойдзеш у той же Facebook, зойдзеш у коменты дзе-небудзь там у абмеркаванне на якіх-небудзь медыа, зойдзеш на абмеркаванне нашых, уласна кажучы, відэо, увогуле вось на Еўрарадыё, не толькі з маім удзелам. І там бачна, як закідваюцца гэтыя наратывы. І гэта ўсё вядзецца дзеля таго, каб пасеяць вось гэты раздрай, можа нават нерэальны, а прыдуманы, но галоўнае, каб быў закінуты наратыўчык, і потым ад яго адштурхоўваемся і пераводзім на неслушную мэту, каб яны аб'ядналіся.
Вось нічога не робім, толькі чакаем, каб яны аб'ядналіся. І яны хай нічога не робяць, толькі хай аб'ядноўваюцца. Не, задачы іншыя. Ёсць розныя шляхі дасягнення гэтай задачы. Калі хто можа ісці іншым шляхам да дасягнення гэтай задачы, калі ласка, ідзіце. Прапаноўвайце свае маршруты, прапаноўвайце свае інструменты, якія выкарыстоўваем на гэтых маршрутах, прапаноўвайце свой графік. Калі ласка, калі ён будзе пераканаўчым, тады можна. Калі вы просто прыйшлі там казаць: ой, дай паруліць, тады, выбачайце, ну і рэакцыя будзе адпаведнай. Вось. Спадар Евген, я учора там троху рыхтуючыся да нашай размовы, ну, может быть, выпадкова абсолютно наткнуўся на допіс у Фейсбуку, ён адкрыты, так что я не парушу нейкія правілы, то есть ён для ўсіх, калі яго працытую, не называючы аўтара, але па маіх уласных назіраннях за медыа і офісам атрымліваецца, што Цапкалы дрэнныя, агенты, Вольга Карач дрэнная, агентка таксама, Пазняк дрэнны, смешны дзед, які ўжо нічога не разумее, Зарэцкая дрэнная, таму што ў Forbes, Азаравы байпол дрэнныя, таму што скарысталіся ботам, які сам стварыў, Сахашчык дрэнны, Пракоп'яў дрэнны, толькі трындзець умее, Аба дрэнная ці яшчэ не зразумеў, Кавалеўскі дрэнна, таксама не памятаеш саму, і гэтак далей. Вось у такім мы стане. Яму, праўда, адказваюць у адным з каментароў. А вось калі б вы напісалі па маіх уласных назіраннях за медыа і Цапкалам, Карач, Пазняком і гэтак далей, то у вас атрымалася б што і офіс таксама дрэнны і ўсе астатнія. То есть, умоўна кажучы, гэта ілюстрацыя таго, у якім стане, па вялікаму рахунку, знаходзяцца дэмакратычныя сілы. Усе паміж усімі пасабачыліся, перасабачыліся, усе для ўсіх дрэнныя, хто большы агент, хто меншы, хто яшчэ і ўсё. Вот гістарычна, калі падыходзіць, калі сілы, апаненты рэжыма, улады у такім стане, яны згодныя, здольныя знайсці да нейкай адзінай мэты, нават калі яна ў іх ёсць, а тут как бы адзіная мэта ёсць, але ці здольныя дайсці, скарыстацца акном магчымасцяў. Не, уласна кажучы, здольная, но тут хацелася б крыху зноўку вярнуцца да гэтых вашых назіранняў за допісам у Фейсбуку. Вось калі вы пачалі гэта ўсё цытаваць, у мяне адразу сфармуляваўся адказ, вось як вы потым самі казалі, што калі паглядзець з пункту гледжання Пазняка, з пункту гледжання Цапкалы, Пракоф'ева і гэтак далей, гэта ўсё, уласна кажучы, рэлевантна для кожнага, за адным выняткам. Учора ж у Фейсбуку таксама адкрыты пост, я, шчыра кажучы, там відавочна, не, можа, аўтар пасту рэальны чалавек, но я не запомніў прозвішча, адказвае яму чалавек пад нікам. Ёсць здагадкі, хто гэта, но гэта толькі здагадкі. І там, значыць, прапанова назваць, чым Ціханаўская адрозніваецца ад Канапацкай. І там называецца ў тым ліку: Канапацкая гнала на Ціханаўскую, Ціханаўская на Канапацкую не гнала. Я спадзяюся, слова гнала ў гэтым кантэксце зразумела ўсім. І вось я таксама, но я ж, скажем так, сачу у тым ліку за медыйнай прасторай, асабліва тое, што тычыцца дзейнасці офіса. Я не бачу пакуль ніводнага разу, каб офіс кагосьці зневажаў. І Светлана Ціханаўская тым болей. Вось недавно ж быў гэты прыём у Варшаве, так? І там быў Пазняк у тым ліку. Вось Ціханаўская, наколькі я ведаю, яна даволі прыязна павіталася з Зяноном, на што там было, ну, не ведаю, там штосьці неўцямнае было ў адказ сказана, но дарэчы, неяк Зянон спадар падабрэў да Ціханаўскай, апошняя ягоная заява, там латушка галоўны вораг і агент. І, дарэчы, наконт вось гэтага, што вы прадставалі, вельмі добрая ілюстрацыя да таго, што я казаў вышэй, што ўкідваюцца вось такія наратывы, што вось паміж імі няма адзінства. Адзінства быць не можа. Вось давайце паглядзім, што прапаноўвае той жа спадар Пазняк. Ён прапануе, зноўку, вось з Беластоку, падаецца, гэта ў Беластоку было агучана ім са свежага, што трэба здымаць санкцыі. Ось трэба здымаць санкцыі, у першую чаргу з Белавія, бо ад гэтага церпіць народ,
Я быў у канцы мінулага году на прэзентацыі даследаванняў эканамістаў, якія даследавалі сітуацыю ў Беларусі эканамічную. Штосьці з гэтага даследавання не вынікае, што народ вельмі церпіць цяпер нейкай нестачы. Не ў апошнюю чаргу праз вайсковыя замовы з Расіі. Зноўку гэтая сітуацыя наўпрост было зададзена пытанне эканамістам, гэта стабільная сітуацыя ў Беларусі, яны казалі не. У 25 годзе перамены, змены непазбежныя у горшы бок у эканамічным пляне. Вось. І зразумела, што калі прымаць бок Пазняка, дамагчыся зняцця санкцыяў, но зноўку гэта ж не офіс Ціханаўскай і не кабінет Латушкі накладаў гэтыя санкцыі на Беларусь. Ну добра, мы дамагліся зняцця санкцыяў з Белавія. Што гэта значыць? Гэта значыць у першую чаргу не палёты, магчымасць беларусаў летаць за мяжу, а гэта пастаўкі тых жа запчастак для самалётаў. Улічваючы адносіны паміж Беларусі і Расіяй, беларускім рэжымам цяпер, гэтыя запчасткі ў першую чаргу пойдуць у Расію. Як, уласна кажучы, можна прасачыць на прыкладзе тых жа аўтамабіляў, тых жа, скажем, рэчаў БУ, вось, што вельмі абурае некаторых беларусаў. А насамрэч санкцыі супраць вось гэтых бэушных рэчаў былі ўведзены, бо гэта дазваляла абыходзіць санкцыі, накладзеныя на Расію ў пляне люксавых рэчаў, брэндавых рэчаў. Яны пастаўляліся ў Беларусь пад выглядам секонд-хенда, а далей рээкспарт у Расію, ўсё, санкцыі не дзейнічаюць, радасна нам паведамляюць. А зноўку вяртаючыся да санкцыяў, знятых з Белавія, і вось гэтыя пастаўкі ў Расію, гэта што? Гэта ўзмацнення патэнцыялу Расіі ў вайне супраць Украіны і далей, улічваючы імперскія настроі паўсюль. Вось спадар Зенон, ён разумее гэты ланцуг непазбежны, як і астатнія, хто актыўна выступаюць за зняццё санкцыяў з беларускага рэжыма. Вось яны ж аб'ектыўна працуюць на ўзмацненне імперыі, хаця, падаецца, пішуцца там вялікімі прыхільнікамі незалежнасці і антыімперцамі. І пытаннечка, а як мы можам, на якой платформе мы можам аб'яднацца з імі? Вось я не кажу там офіс-кабінет, я кажу тых, хто выступае супраць імперыі. Вось я не жадаю, каб патэнцыял Расіі вайсковы узрастаў, а ён жадае. Я не магу з ім аб'яднацца ніяк. Так што, ну добра, гэта вось цяпер гэтыя самыя наратыўшчыкі рэжымныя скажуць: о, яны не здольныя аб'яднацца, не здольныя. Вось, так што тут зноўку, чаму, уласна кажучы, гэты наратыў і працуе? Ён жа працаваў да 20-го года. Ён пачаўся недзе так, вось 2005 кангрэс дэмсілаў, дзе вылучылі Меленкевіча, там не так гэта гучала, а вось пасля выбараў 6-го году там гэты наратыў пачынае набываць моц, ён робіцца адным з асноўных у незалежных сродках масавай інфармацыі, і ў выніку у беларусаў фармуецца вось гэты запыш. Ну калі яны аб'яднаюцца? Не можам мы аб'яднацца, усе, не можам. І гэта не трэба. У нас ёсць адзіная мэта, у нас розныя шляхі да гэтай мэты. Хоць зноўку, вось на прыкладзе таго ж спадара Пазняка можна пабачыць, што, магчыма, у яго мэта нейкая іншая на дадзены момант стаіць. Можа, для яго галоўная мэта гэта каб у Ціханаўскай агароды павытаптывалі. І таму ён будзе рабіць усё ў піку ёй. І аб'яднацца з ім, магчыма, будзе толькі тады, калі Пазняка пасадзіць вось на чале офісу, і каб ён ездзіў па ўсіх давосах і абмяркоўваў там будучыню Беларусі. Но мяне такая перспектыва не надта грэе. Ось, так што лепш хай будзе, як будзе. Да арганізацыі свабодных справядлівых выбараў, дзе спадар Пазняк таксама можа прадставіць сваю праграму, сваё бачанне будучыні, свае мэты. Ось, і тады беларусы будуць абіраць. Вось калі абяруць Пазняка, ну што рабіць? Канешне, трэба прызнаць гэта. Тут нікуды не падзенешся, іначай кепска будзе ўсім.
Дзякуй вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. Евген Красулін, маяніст, кандыдат гістарычных навук, быў у нас у рэгулярным раз на 2 тыдні эфіры. Мы сустракаемся кожныя 2 тыдні. Далучайцеся, подписывайтеся, слухайте нас абавязкова, расшэрвайце, калі ёсць такая магчымасць. Жыве Беларусь. Жыве вечна.